зялёная эканоміка ў дзеянні. Гэта ў нас на Гомельшыне паспяхова адходы ператвараюць у даходы. Гэта тут створаны першы ў краіне сартавальны біямеханічны завод. Ратуючы ад забалочвання, найбуйнейшае возера рэгіёна, на Гомельшыне здабываюць супрапілі і гатовыя экспартаваць іх у дзясяткі краін свету. У 2017-м дадзены старт вытворчасці першага ў краіне экалагічнага антыфрызу і перапрацоўцы сыроваткі. По-сапраўднаму зялёны рэкардсмен, найбуйнейшая ў Беларусі сонечная электрастанцыя. Самая моя Гомельшина.